Міністэрства па надзвычайных сітуацыях працягвае правядзенне акцыі «Не пакідайце дзяцей адных». Сёння ў яе рамках адбылася сустрэча з жанчынамі, якія знаходзяцца ў абласным радзільным доме. Пакідаць малых без нагляду нават на некалькі хвілін – вялікая рызыка. Мінімальнага часу можа хапіць, каб утварылася надзвычайная сітуацыя. Паспрабаваць нейкую вадкасць на смак, улезці на акно ці праглынуць таблетку з незачыненай аптэчкі. Трагічных выпадкаў з удзелам дзяцей на Гомельшчыне з кожным годам становіцца менш. Але нават адно страчанае жыццё – гэта трагедыя не толькі для канкрэтнай сям'і. Если ребёнок остаётся без присмотра, он же не ищет опасность, а просто играют. И зарегистрированы случаи выпадения детей из окон, получение ожогов кипятком и утопление. На гэты раз акция «Не пакідайце дзяцей адных» праходзіць на тэрыторыі абласнога роддома. Арганізатар абласное управленне МНС пры ўдзеле добраахвотнага пажарнага таварыства Беларусіі прадпрыемства «Мелкавіта». Першы этап – віншаванне сем'яў, якія сёння выпісваюцца з бальніцы. У Галіны і Уладзіміра гэта шостае дзіця. На пытанні журналістаў хлопчык, здаецца, спрабуе адказваць адначасова з бацькамі. Стараемся обезопасить детей своих. Конечно, максимально. Чтобы они не оставались дома, не дома одни, на улице. Стараемся их не отпускать одни. Яшчэ дзве сям'і, якія прымаюць удзел у акцыі, Холадавы, у іх чацвёртае дзіця, і Кажамякіны, у іх нарадзіўся другі сын. Кожная з гэтых сем'яў ўжо мае вопыт выхавання малых, а таму ёсць упэўненасць, што і нованароджаныя будуць пад надзейнай апекай. Яшчэ праз некалькі хвілін супрацоўнікі МНС пераходзяць непасрэдна ў палаты, дзе праходзяць прафілактычныя бяседы з жанчынамі. Не ва ўсіх з іх ёсць дзеці, а таму парады выратавальнікаў лішнімі не будуць. Стварыць для малых бяспечныя умовы ў кватэры і не пакідаць без нагляду на вуліцы – першачарговы бацькоўскі абавязак. Алексей Сінцюроў, Сергей Нігеревіч, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».